Вітанки, вітанки. Так. Подивимось. Суботній космос. Подивимось. Здається, запустилося. Здається, все працює. Пеньк. Працює. Файно. Так. Знову у космосі. Усім вітанки. Усе рыхтуемся працягваць лётаць. Толькі я штосьці, дзякуючы таму, што ў нас зараз перапынкі паміж гульнявымі сесіямі трошкі большыя, таму што мы трошкі актыўней менавіта працуем. Праз гэта я, шчыра кажучы, не памятаю, што ў нас тут адбываецца. У нас тут адбываецца прыгажосць. Зараз сонца глядзіць у гэты бок, і таму тут усё файна асветлена. А мы там былі? А, там мы былі, так. Але трэба глянуць, на чым мы спыніліся. Мы, дарэчы, у мінулы раз забілі дахла. Мы яго забілі, то бок той жэўжык, які захапіў станцыю і перашкаджаў нам рабіць тое, што мы робім, ён, всё, яго больш няма. Але нам усё яшчэ трэба знайсці ягонага афіцэра. Як бачыце, нам трэба сустрэцца з Алексам, нашым брацельнікам. Але ён хаваецца, пакуль мы не бахнем дахлавага афіцэра. Дахл у нас дохлы, а афіцэр ягоны яшчэ не дохлы. І каб яго прыжучыць, нам трэба выйсці ў космас, я бачу. Ён дзесьці там швэндаецца. Але ў нас тут яшчэ ёсць пытаннічкі. Я не ўпэўнены, ці даследавалі мы тут усё дастаткова файна. Таму давайте пашвэндаемся тут яшчэ трошачкі. Тым больш, што пакуль што тут усё светла. Во, бачце, смецце знайшлі нейкае. Палутана. Эть. Тут у нас стаіць станок. Давайте паглядзім, колькі у нас ресурсаў. Ресурсаў трошкі ёсць. Але пры гэтым абсалютна няма гэтай самай экзатычнай матэрыі. Набойчкаў хапае. Слухайце, набойчка у нас так файненька. Больш, чым дастаткова. Узгадаем, якія кнопкі трэба ціснуць, каб усё адбывалася як трэба. Узгадаем, што, напрыклад, гульня дуже вертыкальная, заўжды трэба глядзець уверх. А што тут гучыць? Што гэта за гук? Ля. Вось гэта мы ў мінулы раз не заўважылі. Тут, бачце, жывапіс. У сэнсе. Што ж за multiply objects тут така у нас ёсць? А, там, мабыць, выхад у космас. Давайте паглядзім. Ці куды? Куды гэта выхад? А, ну гэта у ГАЦ. З ГАЦ, здаецца, у космас выйсці нельга. Вось, station map.
І сапраўды гэты гац, ён не звязаны з космасам. Нам трэба зараз з шаттл-бэю выйсці ў лобі адтуль. Хутчэй за ўсё ў арбарэтум, таму што там у нас штосьці адзначана, што штосьці трэба зрабіць. Гэта што? А, нам хутчэй за ўсё трэба здаць квест. Памятаеце квест? Слухайце, з гацу можна выйсці ў карга-бэй. А давайце мы вось гэтак і пойдзем. Дакладна. А уж з карга-бэю можна выйсці ў космас, там у нас спецыяльна пад гэтая прабітая сцяна, умоўна кажучы. Давайте захаваемся. Ліхтарик вырубім. І паляцелі ў гац. Сёння у нас у якасці прысмакаў бліны з куркай. А куды гэта мы выйшлі? А што тут адбываецца? Што гэта за... А, дакладна, там жа ж яшчэ прышпіл з мікра... Мы ўжо дахла забілі, але вось гэта яго прышпілы з гравітацыі, яны ўсё яшчэ тут, бачце, працуюць. Там я бачу разбітага робота. Там лут усялякі. Але хто там з кім біўся? Мне трошки непакойна. А, во, бачу звычайнага, здаецца. Так, гэта звычайны робот. А гэта незвычайны, халера. Стаямба. Супраць незвычайных роботаў у нас ёсць контра. Мы іх можам хакаць. Зараз трэба ўзгадаць, як гэта рабіць і пачаць рабіць, таму што біцца з імі гэта дарэмная вытрата часу. Хак. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Першы хак за сёння. Стаіць кірыліца. Не тое, каб надта зручна, але... Че. Хакнута. Ес. Все, гэта наш. Небяспекі рэзка стала менш. Яшчэ полымя папрыбярэм. Так, што там ужо бойка нейкая пайшла? Не, падалося. Тут у нас бачу. Тут мімік выскачыў, але рэзка памёр. А чаму ён памёр? Ну, я не супраць, але гэта было нечакана. Яшчэ больш нечакана, чым тое, што ён выскачыў.
Шо, дзе? А, глядзіце. А! Ты адкуль тут взяўся? Роботы не надта эфектыўныя супраць гэтых самых, як выявілася, супраць мімікаў. Ён даволі шмат часу вытраціў на тое, каб проста яго піліць лазерным гэтым. Калі пакрысе даў рады. Дзень добры. Як твае справы? Яшчэ хтосьці мёртвы. А вось гэта ўжо фантом быў. Гэта ў нас жэўжык, якога мы хакнем. Насамрэч гэта было не абавязкова. Таму што цяпер яго яшчэ рамантаваць, але ў нас цяпер столькі гэтых запчастак, то чаму бы і не? Няхай лётае. Няхай будзе на нашым баку. Так, гэта ў нас станкі. Станкі можна адрамантаваць, але трошкі невядома навошта. Ну, гэта мы потым падумаем. Зараз нам трэба гэтую лакацыю даследаваць. Гэта ў нас, дарэчы, чарговая лакацыя, у якой нас аніводнага разу не было. А! Хоба. Заскочылі. Стелс. Адтуль мы выйшлі. Сюды ідзем. Тут дзверы нейкія адчыненыя, але невядома, хто за імі ў нас стаіць. Таму захоўваемся. Fuel storage. Я нагадаю, што ў нас цяпер наш псіхаскоп зноўку можа знаходзіць мімікаў. Таму яго зноўку ёсць сэнс апранаць на галаву. Але вось гэты гук мне не спадабаўся. Што гэта за гук быў? Zero Gravity. Окей. Давайте палепшым нашу зброю. Мы ўсё яшчэ паляпшаем наш залаты пісталет. Так, трошки парадку. Рамантавацца пакуль што не трэба. Здаецца, у нас 5 нейрамодаў. Можа што-небудзь на нейрамодзіць? Вось гэта, халера, вось гэта трэба было прамацоўваць яшчэ 30 гадзін таму, на самым пачатку гульні, таму што гэта ў нас павялічвае колькасць матэрыялаў падчас перапрацоўкі. Але мы неяк вось гэта упусцілі. Стаміна, ХП, пашкоджанне ад зброі. Можа пашкоджанне ад зброі павялічыць? Нягледзячы на тое, што мы моцна прамацавалі нашыя супер тэфонаўскія здольнасці, некаторыя аж на 3 ўзроўні,
Усе кінетычны ўдар, як мімікавасць. Нягледзячы на гэта, мы актыўна карыстаемся зброяй звычайнай чалавечай. А давайте ўсё ж такі рухацца ў бок мімікавасці. Вось гэта, напрыклад. Мы зменшылі то, як нас шкодзіць вагонь. Божух, на што тут робіцца? А, вось мы вылецелі ўсю гэтае. Пачакайце. А што там робіцца? А яно тут увесь час было? Сур'ёзна? Ці гэта нейкая частка, якую мы не даследавалі? Ну, таму што мне сорамна, што я вось гэты ўваход не ведаю. Але хутчэй за ўсё нас тут не было, таму што вось гэты тупік, куды прыязджаюць гэтыя карэткі, я, здаецца, не бачыў. Так, там у нас штосьці адбываецца. Давайте захаваемся і паляцім на разведку. Штосьці там дзеецца. Вось гэта што? А, гэта разбітае гэтае самае. Божухна. Адрамантаваць, здаецца, ніяк нельга. Там у нас штосьці фігарыць чырвоным. Хутчэй за ўсё гэта разбіты робот. Так, я забыўся, што у нас тут роботы лётаюць. І вось там яшчэ робот, якога варта насамрэч лутануць. А, бляха! Не заўважыў. Тут у нас тэлехалерапад. Ну, дакладна, там ж былі тэлепатаўскія вось гэтыя пражэктайлы. Як я не зразумеў, што гэта менавіта ён. Так, тэлепат. Чым мы будзем клупаць тэлепата? Ну, хутчэй за ўсё кінетычным бластам і дробавіком ці пісталетам. У пісталета пашкоджанні невялікія, але ён значна далей б'е. Захоўваемся. А дзе ён? В сэнсе, а дзе ён? Яму што, хапіла 2 кінетычных бластаў, і мы яго разнеслі неяк? Не зразумеў, а дзе тады ягоныя гэтыя самыя рэшткі? Нам ж трэба яго залутаць. Я бачу да халеры рэшткаў аператараў. А, вон ягоныя рэшткі бачу. Ляжыць кавалак мяса. Як мы яго лёгка знішчылі. Телепат. Окей.
мы тут калісьці былі, здаецца. Тому што я ось штосьці гэткае памятаю, але не ўпэўнены. Магчыма, гэта ось менавіта тутака ў нас былі. Тады памятаеце бойка з адначасова ткачом і тэхнапатам. Здаецца, гэта тут было. Але не ўпэўнены. Так, нам абавязкова трэба злутаць роботаў. А гэта що за... Божухна, вы паглядзіце, як тут все заросло. Ні халеры ж не бачна. А що у нас тут така? А тут ёсць що карыснае? А, мы сюды заляталі. А там труба. Дакладна, мы ж по трубе соўкаліся. Так. Осторожно. Захоўваемся на той выпадак, калі зараз памрэм. Ось пролетела тележка. Мы такие, хоба. Лутанули. Где ты там, побитый шпанюк? Ёсць адчуванне, што гэтыя тележкі, калі па нам патрапяць, яны нас заб'юць, таму давайте сокацца асцярожна. О! Я не заўважыў. Ну, дарэчы, дакладна, вось тут така мы біліся з гэтым самым, з ткачом. Калісьці даўно. Так, я не зразумеў, що адбываецца. Ты чаму не паміраеш? Это ж гнездо крышталоідаў, а чаму яно не дохне? Я памятаю, тут мы знайшлі те самыя турелькі. Алло? А чаму? А шо? А что не так? Не зразумеў. Але няхай. Мы были вон там. А, тут быў вось гэты ўваход. Але мы тады туды не маглі пройти. О, штосьці не палута. Тады мы туды не маглі прайсці. А зараз, атрымліваецца, можам. Так, мы заглядалі ў гэтую дзвер. Просто што ў нас не атрымалася. Там у нас турельки плавают. А вось у нас уваход у Карга-Бэй. День добрый. О, нават увайсці можна. А, ці можна? Там штосьці чырвоным гарыць, бачу. Каспар. Що значить Каспар? О, штосьці смачненькое. Але что такое Каспар? Трошки незразумела. Як сюди увайсці? Не пролажу. Но сюда можно мимиком прокатиться, я уже отшиваю.
А які-небудзь іншы праход ёсць? Што гэта за гук быў? Давайте по-мімікаўскі сюды пролезем. Где у нас мімікавасць? Да не, вось яна. Дзякуй, Аргана. А чаму? Вітанкі, жарэм штосьці зялёнае, грочак. Cannot fit. Гэта ў сэнсе, гэта што значыць? О, атрымалася. Тут у нас щось зачинене. Какие-нибудь палички, может, есть. Давайте поглядим. Не сда... А, во ж двери. Хе-хе-хе. Все, можно лутать. Карацей, сюды мы пройсці чамусьці не можем. Некі Каспар. Что за Каспар? Шкада насамрэч. Потому что у КГБ я хотел пройсці. О, гэта добрый оператор. Звычайны. Так. Тут у нас штосьці зачыненае, глядзіце. Давайте ламанем. Цябе мы ўжо дакладна луталі. А вось цябе не. О, цяжка. 4-й ўзровень. Каспар забараняе. Ну, так. Некі Каспар чамусьці думае, што можа нам штосьці забараняць. Магчыма, дарэчы, гэта імя таго тэхнічнага афіцэру Дахла, які ў адрозне ад Дахла яшчэ не дохлы, і таму мы яго мусім знайсці. У нас зараз асноўная сюжэтная задача гэта знайсці афіцэра. Ух ты, глядзіце, колькі тут усяго смачна. Q-Beam Fabrication Plan. Ну, лухта насамрэч. А, сюды можна было просто праціснуцца насамрэч. А гэта што? Алло? А што ты такое? Гэта выглядае як крышталоід. А, во! Ён нават жывы. Ну, гэта крышталоід. Але ён таксама бессмяротны. Цікавая сітуацыя, бо насамрэч вось толькі што мы намагаліся забіць гняздо крышталоідаў, яно на нас не рэагавала і не забівалася. Так. Да.
Стаямба! Гэта робот злы. Не, не сюды. Не. Я неяк позна зрэагаваў на тое, што друкуецца новы аператар. І новы аператар друкуецца сур'ёзна. З імі нельга змагацца, іх трэба ламаць, узламваць. Таму што з кожным біцца гэта зазяўбешся. А, і, дарэчы, трэба адрамантаваць нашу бронекамізэльку. Не атрымалася хакнуць. У сэнсе новы аператар. Я яшчэ гэтага не дабіў. Так, ось мы частку зламалі. Трэба частку з іх адрамантаваць, хакнуўшы, каб новыя не друкавались. Мы ўжо дахла нават забілі, а ягоныя роботы ўсё яшчэ працягваюць лезці з усіх шчылін. Хак ёсць. Потым адрамантуем. Спачатку трэба дабіць. Ось. Гэтага адрамантуем, таго разаб'ем. Так, а цябе даб'ем. Ёсць. Чысці шчупала, якія нельга палутаць, на жаль. Рамантуем. І гэтага таксама зараз адрамантуем. Всё. Во-во-во, зноўку новы аператар друкуецца, да? Да колькі ж можна? Ой. Дзе гэтая скатыняка? Так, гэта нармалёвы аператар, а вось гэта не нармалёвы. Стой. Дзякую. Ты яшчэ адыдзі, мы зараз вось гэтую скатыняку будзем дабіваць.
Ёсць. Ну што, будуць яшчэ новыя друкавацца? Здаецца, не. Спадзяюся, нічога не будзе. Таму што я хачу паспрабаваць выканаць вось гэты квест. Тут ёсць квест па наладжванню транспартнай сувязі. Да, бляха-муха. Толькі стаў. Скотынякі. Колькі можна? Так. Объективсы. Тут харм, кольцо, перстенок, это скарб, белыми. Во, карга-процессинг. Вось гэта нам трэба зараз подумать. Зараз буду жерці блинчик и думать. Ага, то бок, каб ад гэтыя дзверы адкрыць, трэба наладзіць. То бок, актывуем тутака, актывуем на карга-бэй. І адчыняем дзверы. Пачакайце, а да карга-бэй мы ж не можам прайсці зараз. Таму што там вось гэты каспар. На карга-бэй трэба выходзіць у космас, атрымліваецца. І гэта паспець будзе, ну, сапраўды складана, таму што там нам даецца, калі не памыляюся, 7 хвілін. Цікава. А як будзе бліжэй? Мабыць, з псіхатронікі. Давайте перад тым, як пачынаць, разведаем. Куды нам будзе бліжэй? Гэта у нас выхад на Шаттлбэй. Яно нам не пасуе. Там у нас психотроника. Давайте поглядим. Так, только головой не трэба биться. Ни об что, коли ласка. А! Ля! Ну, мы выскочили. Але разобрали его дастаткова паспяхова. Я б нават сказаў easy. Толькі зноў цяпер трэба шукаць, куды паляцелі рэшткі.
Здаецца, яны кудысьці сюды паляцелі. Не, гэта не яны. Не, дарэчы, вось гэта ў нас гнёзды крышталоідаў. Яны ў нас чамусьці зламаліся, то бок яны на нас не рэагуюць, і мы іх разбіць не можам. Але яны ёсць. Гэта тэлепат, але ўжо палутаны. Хто гэта зламаў, не ведаю. Не я. Я ў гэтым не ўдзельнічаў. Насамрэч удзельнічаў. Я амаль што ўсё, што тут зламанае, гэта зламанае з маёй дапамогай. Але не будзем надта аб гэтым думаць. Ля, тут смачна. Трошки незразумела, що у нас тут адбываецца. Якія калідоры. Добра, што, дарэчы, цяпер у нас гравітацыя не знікае, таму што вось гэты наказ дахла, ён, мабыць, скончыўся. Тут мы былі. Усіх усялякіх жэўжыкаў гравітацыяй прыбіла. Так, гэта у нас куды выйсці? А, бляха, гэта да псіхатронікі ляцець, і ляцець даволі далёка. Окей, вось адсюль вунь туды. То бок, нам трэба адтуль даляцець сюды, вылезці ў псіхатроніку, у псіхатроніцы дабегчы да космасу, выйсці ў космас, даляцець да Карагабэй, там націснуць кнопачку. Бляха, не скажу, што гэта надта проста, але паспрабаваць варта. Ау. А яшчэ трэба не біцца галавой аб усялякае. А, слухайце, вось гэтым можна карыстацца. Я толькі зараз зразумеў, вось зараз тележка прабяжыць. Давайте паспрабуем. Вось калі мы вось так вось, яна нас паскарае. Вось гэтая стужка, якая бяжыць, якая вось гэтыя усялякія вантажы цягае, яна у нас, бачце, можа і на нас уплываць. Гэта насамрэч не дзіўна, таму што амаль што ўсё тут уплывае на ўсё. Бачце, крышталоіды лётаюць, на нас не рэагуюць. Окей, давайте паспрабуем. Не трэба адсюль нічога лезці. Так, давайте зробім хардсейв, таму што гэта зусім няпростая халера. І актывуем. Вось, у нас есть 8 хвілін на тое, каб даляцець куды трэба.
Ау! Трошки дзёўнуўся носам, але не пабіўся. Ужо добра. Ляцім да псіхатронікі. Бляха, туды ляцець доўга. А я яшчэ і не патрапіў куды трэба. Стапе, стапе, стапе. Нас хтосьці хоча забіць, не звяртаем увагі. Тут у нас трошки полымя, таксама не звяртаем увагі. Психотроника. Зараз трэба будзе бегчы, бо у психатроніцы хутчэй за ўсё будуць якія-небудзь гэтыя самыя тыфончыкі. Дзень добрый. І роботы, вядома. Зараз пераходзім, адразу адчыняем мапу, таму што трэба ўзгадаць, куды бегчы. Нам трэба выхад у космас. Пакуль мы ў мапе будзем час ісці, не будзе, вядома. Зараз. Зараз у нас стрэсовая сітуацыя, вада дакладна патрэбная. Так, вось у нас выхад. Дякую. Так. Дзесьці тут у нас выхад у космас ёсць, але я не памятаю дзе. І мапа дзесьці знікла. Дзе знікла мапа? Алло? А куды яна знікла? Гэта у нас лобби. Гэта сярэдні. Так бы мовіць, паверх. А, во. Во. Нам трэба ось у гэты. Ну, там, дзе калідорачкі, там у нас выхад. А мы самі зараз дзе? Это вось тут тыя калідорчыкі. Ці не. Трэба скласці маршрут, каб не згубіцца. Та божухна мапа, алло. Ну, сур'ёзна. Во. Карацей, яно вось тут, а нам зараз бегчы наўпрост. Міма ўсіх. А, яшчэ вось гэтак трэба прабегчы, таму што наўпрост нельга. Карацей, зараз проста бяжым, а там як атрымаецца. Мапа, алло, ну. Яна трошки адмаўляецца працаваць. Захоўваемся хуткім чынам і бяжым. Дзверы адчыняйцеся, дзверы адчыняйцеся. Дзверы адчыняйцеся, дзякую. Мапа. Вось. Нам зараз на другі паверх. Якая з гэтых сходаў не разламаная? Во, вось гэтая працуе. Дзень добрый. Во, выходзім у космас, захоўваемся хутка, выходзім у космас. Ну, я, вядома, заўважыў. Цяпер больш афіцыйна. Ты збірайся гэта самае
Пачынаць стрыміць на Twitch? Ухваляю. І адсюль нам трэба хуценька збегчы таму, што робаты. І збегчы куды? Ці туды я лячу? Ну, калі што я захаваўся, але... Але час ідзе. Дарэчы, бачу яшчэ адзін чырвоны ліхтарык. Трэба будзе сюды слётаць. Power plants. Вось, здаецца, то, што мне трэба. Не збірайся? А чаму не збірайся? А, во, тут і маячок ёсць. Карацей, грузімся. Не звяртаем увагу на роботаў злых. Гэта у нас Hardware Station. А нам зараз вось сюды. Ляцім, ляцім, ляцім. 4 хвіліны, магчыма, паспеем. Ай-яй-яй-яй! Бляха! Чакай, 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 ні халеры не бачна. Ай-яй-яй-яй! А, там таксама ўсё заблакавана. Халера. Все гэта было дарма. Все гэта было дарма, таму што там, бачце, яно таксама ўсё заблакавана. Давайте яшчэ раз паспрабуем, магчыма, ёсць якія-небудзь праходы, куды можна ўсунуцца. Ідзі ў сраку. Як яго аднесла. А, глядзіце, тут у нас... Ну, калі гэта у нас не атрымліваецца, то можна будзе пайсці зараз у гэтае самае. А, гэта вось тыя заблакаваныя жэўжыкі, дакладна. Давайте паспрабуем по маркеру пайсці сюды. Спокойно. А куды гэта мы прыляцелі? Нас маркер прывёў сюды. Як вы ведаеце, я не дужа люблю маркеры, але магчыма, ён зараз нам параіў штосьці добрае. Адразу открываем мапу. Разгортваем яе, так бы мовіць. Хоба. Выхад у ГАЦ. Гэта Шаттл Бэй.
Ну, гэта Шаттл-Бэй. А, не, пачакайце, гэта не Шаттл-Бэй. А дзе мы? А, не, мы на Шаттл-Бэй. А на якую халеру мы сюды прыпёрліся? Калі нам трэба ў Карга-Бэй. Халера. Карацей, спачатку нам трэба знайсці вось таго тэхафіцэра, а ўжо потым нанова пачынаць вось гэты халера квест. Окей. І тут, дарэчы, нас чакаюць крышталоіды. Таму зараз асцярожна, зараз будзе боляча. Каспар. Здаецца мне, гэтага тэхафіцэра завуць Каспар, і мы яму зараз будзем біць пысу. Таму што праз яго ў нас столькі непрыемнасці здарылася. Спакойна. Окей. Тэхнічны афіцэр. А, і тут дзесьці побач яшчэ вось гэтыя былі заблакаваныя. Давайте да іх зазірнем. Гэта тыя жыўжыкі, якія захраслі у шчоўне. Памятаеце? Ауч! Халера, крышталоиды. Ремонтуемся. Что у нас там ПХП? ПХП трошки побили нас. Треба поесть. Все. Захраслены тут хутчэй за ўсё простое, што гэтыя крышталоіды у нас тут віселі. А як туды залезці? А як сюды залезці? Ну, тут все гарыць чырвоным, адпаведна. Гэта не зусім тое, што мы зараз можам зрабіць. Окей, карацей, чакайце, мы да вас яшчэ вернемся. Тады давайте паспрабуем пашукаць гэтага тэхнічнага афіцэра. Хутчэй за ўсё, праз тое, што скатыня кажа, ўжо ўсё пазаблакаваў, мы ні халеры зрабіць і не можам. І калі мы яго знойдзем, частка нашых праблем будзе вырашана. Ляцець трэба асцярожна, каб не напароцца на якога-небудзь. Вось, напрыклад. Крышталоіды. Уважліва глядзім на той выпадак, калі тут будуць якія-небудзь ворагі. Тэхнічны афіцэр. Што у нас тут гарыць чырвоным? Пачакайце, пачакайце. Я нагадаю, што мы яшчэ акром усяго шукаем кантрабандысцкія закладкі. Тут у нас што чырвоным гарыць? Незразумела што. Але, здаецца, нічога смачнага.
Зараз у нас будзе азначана правалены квест. Але мы яго яшчэ паспеем выканаць. Яшчэ зробім гэты квест, не хвалюся. О, сонца выйшла прыгожа. Дзе гэты халера афіцэр? Стаямба. Дзесьці побач. А! Скотыняки. Commander Dahl, this is Casper. Morgan U sighted. I repeat, Morgan U sighted. Ля, що робиться? Ви поглядите, що тут? Якое м'ясо? Каспер, скотыняка. Так, нам треба похилиться. Каспер, это тэхнічны афіцер, гэта выявіўся літаральна тэхнічны афіцер, то бок гэта робот. Хілімся і рамантуем камізэльку. Мінус. Doors are working again, Morgan. Nice work. I'm taking what's left of my crew to the atmosphere controls and life support. We're going to clear out Dal's shitcat operators and make sure there are no more mishaps with the air on this station. Suit integrity damaged. Dal populated his entire crew with customized operators. He made the mistake of hanging his hopes on the machine. Flesh and blood is messy, Morgan, but it's the only thing that matters in the end. Well done. The upload just kicked in. Meet me in the operator. We have important work to do. Окей, зараз. Сустрэцца з брацельнікам у арбарэтуме. Спачатку нам трэба рамантануцца. Нам зноўку прабілі бронекамізэльку. А, вось гэта ў нас арбарэтум. Але зараз мне цікава, па-першае, патрапіць на гэтую карго-бэй, там, дзе ў нас ось гэтыя жэўжыкі сядзяць. І паглядзець, магчыма, можна будзе зараз ось сюды ўлезці. І яшчэ ў нас ёсць падозра, што там ось у самай аснове, у самым умоўным нізе гэтай станцыі, там таксама штосьці чырвонае гарэла, зіхаціла. Магчыма, там у нас таксама нычка. Так, тут у нас усё яшчэ заблакавана, здаецца. Там що чырвоным, бачце? Во як яна працуе. І вось цяпер трэба зноўку туды залезці і актываваць, і цяпер ён актывуецца. Вось цяпер мы гэтых жэўжыкаў амаль што вызвалілі. Так, я заблукаў, дзе мы, шо мы, куды мы? У які нам бок? У іншы бок, на ось сюди.
І вось тут мяне зацікавіла. Гэта самы-самы низ станцыі. Тут бачыце, штосьці чырвонае зяе. Ёсць імавернасць, што гэта яшчэ адна нычка кантрабандыстаў. А, ці гэта проста чырвоным гэтая голка намаляваная. Складана. Хтосьці побач размаўляе. Не, на жаль, тут ніякай нычкі я не адчуваю. Шкада. Тады зараз будзем шукаць, дзе ў нас выйсце. На Карго-Бэй. Психотроника, арборетум. Во, Карго-Бэй. А, чакаем. Там мы ж забыліся, там у нас тэхнапад лётае. Я туды ў мінулы раз намагаўся прорвацца і не змог. Таму што вось гэткая лухта. Ні халеры не бачна, калі шчыра. Ну гэта тое месца, тое, таму што я пазнаю вось гэтую выбітае шкло. Туды зайсці, на жаль, нельга, тая дзвер заблакаваная, то бок трэба абавязкова ісці сюды. А там у нас вораг. Там у нас і вораг, і ні халер не бачна. Morgan, we're in life support now. А, It's all clear. Air's normal across the board. I lost some good people fighting the black boxes. And Dal wasn't here. If you see him before I do, make him pay. так я його вже забив. Salazar out. Нас попросили забить Дахла, але мы его уже забили. Джессика Уалей. Окей. А мы її для чагосьці шукалі, ці што? Гэта ж тэхнапад, глядзіце. То бок яго можна проста па стэлсу абысці? Давайте паспрабуем абысці. Стэлс. Ля, скончыўся стэлс. А, гэта ж робот, яго трэба электрычнасцю фігарыць. Vital signs critical. Стопе.
У меня хп нема. Так, всього остатнього хапає, здається. А, все. Скончився технопад. Стопе. Лутаем. И теперь можно лететь по своих справах. Тут мы, здається, все полутали. А тут все ж заблоковано, глядите. Не зразумеў. Мы ўсё жыццё залазілі на гэтую самую, на карго-бэй з дапамогай гэтых вось докаў. З якой халеры яно цяпер не працуе? Незразумела. Ну окей. Это дохлый робот? День добрый. Так, сапраўды дохлый робот. Окей. Туды мы зайсці не можам, нягледзячы на тое, што нам туды трэба. Power plant. Power plant. Human corpse. Shuttle bay. Психотроника Hardware Labs. Human corpse. Кришталоиды скотыняки летають. Что вы нам пропонуете у Арборетум? Давайте полетим у Арборетум, окей. Мы з вами тут нарабілі гэткіх спраў, што ўсё даволі заблытана, але нашыя галоўныя задачы мы ведаем. Нам трэба ўратаваць усе навуковыя распрацоўкі і пазбавіцца ад небяспекі тыфонаў. Гэта што? Чакай, гэта што? Гэта яшчэ адзін спадарожнік. Ці гэта той же самы, ці гэта іншы. Таму што я, калі не памыляюся, нам трэба, каб разабрацца з гэтымі самымі, з кашмарамі, трэба 4 спадарожнікі нейкім чынам наладзіць. А, вось тая антэна, якую мы ўставілі. То бок гэты спадарожнік ужо наладжаны. Crew Quarters. Дарэчы, нам сюды было б няблага зазірнуць. Таму што ў нас ёсць новыя карткі ад новых пакойчыкаў. Так, хтосьці нас палюе. Роботы! Ідзіце ў сраку, роботы. Стой. Осторожно. Фух. Небяспечна. Карацей, другасныя квесты тут даволі заблытаныя. У асноўным геаграфічна, але по основному сюжету мы трошки рухаемся. Стелс на усялякі выпадак. Шо? У мяне 10 набойчыкаў на драбашы і ўсё? Холера. Непрыемная ситуация.
з гэтымі ўсіма бойкамі у нас трошки страціліся набойчыкі. Дзень добры. Здаецца, ўсё больш-менш спакойна. Трэба было эканоміць, ну так. О, глядзіце. Упершыню за ўсю гульню мы сустракаемся з брацельнікам. Ні халеры сабе тут у яго. Дзверы, глядзіце, якія. I promised you my arming, Kate. All I ask is you hear me out first. And you can blow Talos one to pieces if that's what you think is best. I don't think you'll do it. I know. Because I used to think we couldn't be trusted to play with fire without burning the house down. But you convinced me. You showed me anything was possible, even if the price was steep. That part of you is still in there. We can make history, Morgan. Not those leeches on the TranStar board of directors, not Mom and Dad. You and I. Just like we planned. We've got the data to confirm what you suspected. Зараз Carl is гэтым і broadcasting займемся a neural рэгулярна. signal. A secret message reaching to the stars. What I want to know is what is the message? And who is listening to it? I think you know. Ever since we first tested the Typhon neuromods, you've known. This fabrication plan is for the null-wave device prototype you conceived. It will hijack the Coral signal and use it to deliver a massive shock to every Typhon organism at once. Take it. And the army key, like I What? Morgan! Ля, що робиться? Ні халери собі. Так это что? В сенсе, наш брательник? Ой, наш брательник помер. А, ці ён не помер. А, не, ён без гэта самага. Так, карацей, у нас тут прилетел нейкі супер... Супер тыфон, паглядзіце, які ён кайфовы. Не, нагу зараз паспеем зламаць. Справа ў тым, што ў нас ёсць ачыўка за тое, каб забіць брата, таму мы зараз захаваемся і яго заб'ем. Потым, вядома, загрузімся, таму што ў нас трошкі іншыя планы сюжэтныя. Алло. Ты паміраць збіраешся, не? А, ён не памірае. Цікава. Окей. Тады потым да гэтага вернемся. Welcome. Maybe I can help you. Вось тут у нас былі дзверы. І там быў станок. Ага. Тендрил. Що
Що значить тендріл? Станки у нас не працюють, тому що виробився реактор, як я розумію. Тому нам зараз ось туди треба наново запустити реактор. Не потрапіўшы да гэтых самых шчуплаў. Ліфт, да, спыніся. Стапе, не трэба ў электрычнасць. Нейкім чынам гэтая халера адчула і толькі зараз на нас атакавалася. Так, давайте паглядзім аб'ективсы. Можна зрабіць self-destructions, можна стварыць null device. Так ці інакш, зараз нам трэба да рэактару, таму што, нам трэба запусціць... Дарэчы, на Power Plant, дарэчы, гэтыя самыя, усе жывыя засталіся, калі не памыляюся. І ўсе аэрлокі, бачце, заблакаваныя, то бок у космас мы зараз выйсці не можам, каб паглядзець на гэтую прыгажосць. У сэнсе талас-лобі. Нам у Power Plant трэба не ў талас-лобі. А ліфт таксама не працуе, відаць. Сітуацыя на станцыі зноўку кардынальна змянілася. Мы не ўратавалі Алекса. Трошки незразумела. Ліфт усё ж таки працуе. З Алексам дзіўная справа, то бок мы яго хацелі забіць і не забілі, але калі мы выйшлі з гэтага самага, ён раптам памёр. Ля, що робіцца? Що робіцца? Дзень добры. Вось мы зноўку на савецкай частцы станцыі. Да пісталета ў нас больш набойчыка, таму возьмем яго. Слухайте, ёсць імавернасць, што мы сёння скончым гульню. Не той, каб я збіраўся, таму што ў нас там яшчэ другасных квестаў да халеры. О. Ты помрешь, сине, алло. Що тут робиться?
А, ну тут робіцца прыблізна тое, што і там рабілася. Я зразумеў. Гэта халера пад палтаргейст. Вось што тут робіцца. Цэлая купа забітых тыфонаў. Турелька разбитая. Ага. Ай-яй-яй-яй-яй. Скотыняка. Ай-яй-яй-яй. Бляха, отшапитесь, кришталоиды. У меня зламалась зброя. Так, не, это не зусім не вариант, карацей. Хух. Давайте ўсё ж таки не будем спяшацца, у нас ніякага таймеру няма, таму давайте рабіць з галавой. Ля, зноўку не атрымалася. Спакойна. Во! Мінімум вытрацілі, мінімум усяго. Так, нам трэба перапрацаваць тое, што мы маем, таму што ў нас няма экзатычнай матэрыі. Тут цяпер паўсюль лётаюць гэтыя скатынякі. Вось, у нас тут перапрацоўка. Трэба неяк сюды дабегчы. Дзверы у нас там адчыненыя. Магчыма, прорвемся. Давайте захаваемся. Ні халеры не бачна. І нас забіла. Не, просто прабегчы нельга. То бок трэба зноўку лезці верхам, ось як у мінулы раз. Scan complete. More specimens required. Яны нас не атакуюць. Complete. Але на іх шляху лепш не трапляцца. Окей. Давайте рамантанем камізельку. А, дык туды таксама нельга пралезці, атрымліваецца.
Матка боска. Ні халеры не бачна. Ёсць у мяне ідэя. З улікам таго, што мы неяк занадта хутка ламануліся ў фінал, я прапаную не ламіцца ў фінал. Давайте зараз гэта загрузімся. Тыфоны канчаткова нападаюць на станцыю ў той момант, калі нам брацельнік аддае чарцёж. Таму, калі мы не будзем спяшацца... Што это за гук быў? Калі мы не будзем спяшацца да брацельніка, то можам пашвэндацца яшчэ па станцыі. Ага, это вось у гэты момант у нас аўтазахоўванне адбылося. Окей. Добра, што ў нас ёсць мануальнае захоўванне. Мы вось там бахнули уручную. Яно, вядома, трошки далекавата, таму што гэта, здаецца, той момант, калі мы... Так, гэта той момант, калі мы збіраліся пачынаць... Шо? А шо тут за бойка пайшла? Дарэчы, магчыма, адрамантаваліся гэтыя халеры. Не, не адрамантаваліся. Окей. Тады будзем лічыць, што ўсяго того, што мы бачылі, Ауч! Яшчэ не было. Да божухна. Як я, аб што я? Боляча, слухайце. Будзем лічыць, што проста нічога не было. Будзем нам маць на ўвазе, што той момант, калі нам брат аддае ключ, здараецца трындзец. А зараз проста пойдзем па справах сваіх. Нам трэба адрамантаваць галаву. Нанова забіць таго тэхнічнага афіцера, выбіць распоркі, у чаўне, і ўсё будзе добра. І, дарэчы, пакуль што ў нас дастаткова шмат набойчыкаў. Пакуль што мы іх яшчэ не паспелі вытраціць. Тут у нас роботы. Минулый раз мы их пробегли.
скотыняки гадкие. Да ты сдохнешь, тене. Нарешті. Холера, новый оператор друкуется. Так. Ну, вылазь. Цікаво, што яны не перастаюць друкавацца. Яны не перастаюць друкавацца нават пасля таго, як мы прыбіраем таго, вось гэтага тэхнічнага афіцера. Вот дзякую. Скотыняка гэткая. Да ты ашалеў. Да ты задзяўбаў. Карацей, не будем зараз за імі біцца. Я, шчыра кажучы, нават не ведаю, колькі яны могуць друкавацца. Таму проста не будзем звяртаць на іх увагі. Тут, здаецца, мы прабегліся абсалютна бяспечна. Калі там мы беглі, мы хоць і беглі, але ніхто нам не патрапіўся на шляху. Слухайте, а магчыма, у нас ёсць ад галавы што-небудзь? Гэта скура штучная, гэта зломаныя косці. А кантузія гэта зломаныя косці ці не? Здаецца, не. Будзе лягчэй проста знайсці гэтага самага лекара. Бляха, робот полез. Калі мы праходзім побач з гэтай друкальняй нейкай, вылазіць скотыняка. Дзень добры. System alert. Repairs needed. Hello. Good to see you again, Dr. Yu. Дзень добры. Мне рамантавацца. Abrasions, fatigue, nothing like that. I'll have you feeling better soon. There. Дзякую. All better. Please fill out a patient experience questionnaire so I can serve you better next time. Так. Трансфер смецці. Яшчэ у нас, бачыце, пісталетнікі таксама перапрацоўваем. Да халеры набойчыкаў для лазеру. Кантузія ў галаве. Ну так. Но, але ж галава гэта косць. Так, здаецца ж. Таму набралі. Колькі у нас цяпер усяго? До халеры. Нам трэба захаваць шонайменш 3 адзінкі экзатычнага матэрыялу
каб потым зрабіць гэты ключ. Мы сабе заспойлерылі, як ён робіцца. Нам тады ўсяго хапіла, акром непасрэдна гэтага самага экзатычнага матэрыялу. Трошки... Бляха, ты меня злякаў. Так. Зараз мы адсюль. Дзверы зламаныя. Зараз мы адсюль пойдзем у космас. Нам зноўку трэба забіць гэтага тэхнічнага афіцера. Не сюды. Дзесяць. Шосьці мне цяжка ідзецца. Не разумею чаму. Welcome. Maybe I can help you. Не, все добра. Мяне ўжо адрамантавалі. Все ж таки хутенька скончваць гэтую гульню мы не збіраемся. Яшчэ гэтыя выхадныя і на наступных вось там можна будзе падумаць. Ну, дарэчы, магчыма. Смаколікі яны гэткія, небяспечныя ў гэтым сэнсе. На ўсялякі выпадак давайте глянем, што там за чырвонае зяе. Таму што чырвонае зяе у нас заўжды падазронае. Мы ўсё яшчэ шукаем кантрабандысцкенычкі. Не, гэта проста зяе. Вось там у нас Каспер. А вось тут у нас жэўжыкі, якія захраслі. Я забыўся. Яны не просто так захраслі. Потому что тут у нас крышталоиды, скотыняки. Все. Теперь нормалево. Ай. Все. Даўбенчыкі ўратаваныя. Цяпер давайте шукаць афіцера. Вось ён. І, дарэчы, нас хтосьці там намагаецца атакаваць. Таму давайте варушыцца. Осторожно летим, маневруем. Не бьемся головой, не отрымливаем новых контузий. А, вон он. Десять тутака. Виня-пых.
Дарэчы, можна сказаць, што мы абажраліся, але абажраліся мы гэтымі самымі нейрамодамі. Мы з вами прамацаваліся і бачылі статыстыку, што мы выкарысталі прыблізна 200. Окей. Не пойдзем. Пакуль што не пойдзем. Ой, ён, бачце, прысмактаўся. Давайте спэнимся, захаваемся. Тэхнічны афіцер. Ці даб'е да яго нашая супер... А, там, бачце, яшчэ лётаюць. Заўважыў, халера. Нікога тут няма. Дарэчы, гэта ж роботы. З імі лепш біцца электрычнасцю. Ай-яй-яй, боляча. Мінус. Бляха, якія яны меткія, вы бачыце? Иди сюда. Ох. Амаль што ў абсалютнай цемры. Піпец як нязручна, я вам скажу. Давайте рамантанем бронекамізэльку. І пойдзем займацца гэтым халера-афіцэрам. Давайте паспрабуем яго ламануць. Просто па прашпілу. Гэта не абавязкова, але... На якой адлегласці яна ў нас? Хоба! Ауч! Не факт, што атрымаецца. Пачатак не надта, працяг таксама. Ау! Паспелі. Doors are working again, Morgan. Nice work. I'm taking what's left of my crew to the atmosphere controls in life support. We're going to clear out Dal's shitcan operators and make sure there are no more mishaps with the air on this station. Dal populated his entire crew with customized operators. Server He arm made the mistake of hanging his hopes in the machine. ripped. Flesh and blood is messy, Morgan, but it's the only thing that matters in the end. Deleted. Well done. The upload just kicked in. Meet me in the Arboretum. We have important work to do. Мы зараз зноўку паляцім у Арбарэтум, але не будзем з братам маць спраў. Таму што нам трэба павыконваць яшчэ некаторыя квесты перад тым, як скончваць
Ідіть у сраку, роботи. До речі, дуже приємно працює наша регенерація. Яна сапраўды аднаўляе больш, чым мы страчаем. То бок вось гэтыя лазеры яны па нам б'юць не той каб надта моцна, але нам адразу пасля гэта аднаўляецца 30 хп. Прыемна. Стелс. До брата не идем. І танки турелька. Турелька, до речі, целая. Target Typhon material inconclusive. Logging calibration required. Я хочу зазирнуть на палубу каютную, а потім нам треба у лайф-супорт. Ти ламаєш турельку, да навошта? Яна ўжо за нас. В тым сэнсе, што ну, турелькі нас не любяць, але гэтую канкрэтна мы хакнулі. Цяпер яна нашая. Стелс. На всілякі випадок. Пейнк. Дуже неприємні гуки чую. Двери отчиняются, зачиняются, щось клацає. Пипец як неутульно. Теперь шукаем, що ми яшчэ не адчынілі. Таму што у нас з'явілася картка, якую мы пакуль што не скарысталі. Захавацца, дарэчы, трэба. Во, белыми. Дакладна. Дзень добры. О, бачу нейрамоды. Нулевый в шилдинг. Морган Ют и фон Research Data. Ага, гэта нам распавядаюць аб тым, як мы праходзілі тэсты свае. Дуже по-рознаму, таму што мы по-рознаму выкарыстоўваем нашыя нейрамоды. Дарэчы, колькі ў нас зараз нейрамодаў? 7. Угу. Хутчэй за ўсё, мы не паспеем прамацаваць усё. Шкада. Але некаторыя рэчы прамацаваць варта. Давайте бахнем, канчаткова палепшым нашу магічнасць. То бок, опа, і у нас цяпер 250 маны. Слухай, здаецца, я ж цябе адрамантаваў.
Все, есть. Яшчэ одна картка. Ля, що тут робиться, глядите. Глядите, як пришпільно. Вау. Пригоженько. Кальвинос сейф. А, так мы уже ломанули Кальвинос сейф. А, так это, почекайте, это чья? А, это Кальвину, это самое. Хата. То бок мы толькі зараз мусили дознацца. Never. I have never removed a neuromod. And yet, today, I could not find my way to the hardware labs. I wandered the Arboretum for an hour. I made some excuse, but I know Miyu suspects. I cannot keep making toys for TranStar when... I told Alex what I want to try. He gave me a device to help. Parapsychological contraption. Morgan made it. Some of the components are beyond me. This dream again. There is something wrong with this station. Something here with us, but I am hallucinating now. There is no question. I tried to open the locker, but I could not remember our anniversary. And for a moment, even her name escaped me. Her name! Ніхай себе. Morgan, we're in life support now. А, дякую. It's all clear. Air's normal across the board. I lost some good people fighting the black boxes. And Dal wasn't here. If you see him before I do, make him pay. Все добре, я його Lazal забив. out. I tried to open the locker, but I could not remember our anniversary. And for a moment, even her name escaped me. Her name! If one day I wake up and cannot even remember the work I am doing, I must give it all to Morgan. He will know what to do with it. First test. Anterior electrodes overheated after 6 seconds. But I swear, there was a moment I saw her again. The day we met on the Costa Amalfi. Her Lemon Sundress. My Clorinda. Божухна. Карацей, нейкі прототипічны візор. Магчыма, той, які зараз карыстаем мы, але такі яшчэ ні халер не развіты. У выніку чаго канкрэтна гэты вучоны паехаў дахам. Там што-небудзь схавана? Не, здаецца, нічога. А, во! Ого! Я думаў, гэта малася на вазе тое, што ў яго ў кабінеце стаіць. А тут, бачце, ёсць іншы сейф. 3 нейрамоды. Шыкоўна. Ну, глядзіце, таксама халера, якая вочы закрывае, то бок гэта на гэтым жэўжыку на доктары Кальвіно тэставалі ты самы псіхаскоп, які мы зараз актыўна карыстаем. Так, ну тут мы ўжо ўсё палуталі,
Все, здаецца, больш зачыненых дзвярэй у нас тут няма. Дзень добры. Так, так. Усё даследавана. А, фітнес-цэнтр, божух, не туды. Цяпер вяртаемся ў Дендрарый, у Арбарэтум. Навошта? А, у ліфт мы у ліфце поедем у лайф-суппорт, паглядзім, як тыя выжыўшыя жэўжыкі жывуць далей сабе. У нас зноўку так даволі няблага па колькасці гэтых самых нейрамодаў. Божух, наколькі маркераў. Тут все палутана. Оп. Кошмар. Дзякуючы таму, што у нас тут турэлькі стаялі, мы кошмар разнеслі просто на ізі. Вы бачылі гэта? Ізейша. Яшчэ вось гэтае мы збіраліся перапрацаваць. То бок мы ўжо на тым этапе гульні, калі мы кошмара просто хоп і разносім. Не, ну гэта просто таму, што мы прамацаваліся. У нас нашыя суперздольнасці вышэйшага ўзроўню цяпер. Рододендрон, здаецца, ёсць. Тут да халеры дрэва усялякіх. Карацей, кошмар для нас ужо не вораг. Оп. Усё яшчэ мы ходзім і дазбіраем лут. Таму што нават каб лут увесь сабраць, трэба было прамацоўвацца. Зараз мы для кошмар, гэта блізка да праўды. Пацвярджаю. Так, лайф-суппорт. Пайшлі глядзець, як жывуць нашыя ратаванцы, гадаванцы. Дзень добры. Як доўга ляцець? Оп. Вось цяпер тут дзверы адчыненыя. Вильям і Кацярына Ю. Гэта нашыя бацькі, калі што. Не зразумеў. Нам сказалі, што божух, наглядзіце, як ён лётае.
Нам сказалі, што квест павярнуць вось гэта самае пярсцёнак, ён правалены. А чаму? Ну, то бок тутака пакуль што яшчэ не здарылася бяда. Як ён памёр-то? Цікава. Час прайшоў. Не, так там ж квест быў такі, маўляў, моя жонка там прынесі пярсцёнак маёй жонкі. Які тут можа быць час? Якая розніца, калі я яго прынясу? Калі гэты квест зафейліўся, гэта значыць, што той, хто яго даў, памёр. Вось які тут прышпіл. Мінус ворог. Дарэчы, а дзе рэшткі ворага? А, вось. Не сышліся характарамі. Ну так, гэта ўжо бліжэй да праўды адчуваецца. Гэты Грант Локвуд мяне ўжо задзяўбаў. Мы яго шукаем. Гэта хутчэй за ўсё на свеце ў бок космасу. Бок космасу нам пакуль што не цікава. Яшчэ трошкі. Ходзім і лутаем. Карго-бэй. Не, Карго-бэй мы надойчы былі. Power plant у гэты бок. Окей. Ходзім сюды, значыцца. Там у нас лётае ткач. Мы з ім ужо сёння біліся. Зараз трэба рамантануць нашае ўсё. Захавацца на ўсялякі выпадак. Таргакульт. Божух, на якія гукі я чую. Во, лётаюць скатынякі тудема-сюдема. Паляцеў скатыняк. Так, дзе ён там? Яшчэ ты жывы. Всё. Ну, слухайте, мне цікава, што з імі здарылася, таму што нам толькі што тэлефанавала гэтая паненка баявая, распавяла, што вось яны сябе адчуваюць добра, што яны на Power Plants, і тут усё окей. Куды падзелася гэтае ўсё окей, я трошки не разумею. Ой-ой-ой-ой. Электрычны жэўжык. Ідзі сюды.
Мінус електричний жевжик. Дальше даўбенчыкі, якія... А, слухайце. Можа, гэта яны і ёсць, у тым сэнсе, што пакуль мы лёталі іх ратавалі, адзін ператварыўся на гэтага самага, на фантома, а другая проста памерла. А не, гэта іншае месца. Не. А, вось цяпер, дарэчы, можна сюды залезці. Не дарма сюды прыйшлі. Дякую. Чип. Пси-визор АМП. Давайте поглядим, что мы знайшли некий чипик новый. Два новых чипика. Шиты эффективно супраць нульвейв трансмиттера и стелсовые атаки аднаўляюць ману. У нас таки, здаецца, стаіць. Оптимайзер. Так. Менавіта гэткі у нас ужо, на жаль, ёсць. Ну нічого страшного. Затое закрылі пытанне. Захоўваемся. Мы бачылі, на што ператворыцца гэтае месца, калі у нас здарыцца трындзец. А пакуль што гэты трындзец не здарыўся. Пакуль што тут усё даволі няблага. Ну, то бок, вядома, вось гэта непрыемная халерыль. А вось тут така у нас ці ходзіць. О, дзядзь, бачце, ідзе поскудзь. Гэтую поскудзь, на жаль, трэба будзе абавязкова забіць перад тым, як карыстацца гэтым самым станочкам. Вось у нас станок, які я хочу скарыстаць. Дзе ён? А, дарэчы, тут таксама хтосьці ёсць, здаецца. Хоба. Залутана. Скотыняка. Ну иди сюда. Дякую. Мы назбіралі столькі запчастак, якія раней у нас былі ў дэфіцыце. Да я памятаю гэтыя пошукі скарбаў. Запчастак у нас было да халеры ў дэфіцыце, а зараз іх зноўку зашмат. Таму частку мы перапрацуем на метал, таму што метал заўжды патрэбен.
Аператараў менш не робіцца, адпаведна частку з іх можна пусціць на перапрацоўку. Ідзі сюды. Бачце, у нас там прыгажунчык ходзіць. Ну куды ты пайшоў? Ідзі сюды. На мяне не звяртай увагі, проста ідзі сюды. О, пайшоў. Ідзі сюды. Мы ж не дурныя на цябе перці. З гэтым самым. Мы будем по стелсу. Ох, ні халеры сабе. Вы гэта бачылі? Што цікава, ён усё яшчэ не ведае, хто гэта на яго накінуўся. А ўсё ўжо ведае. Ау. Дякую. Хе-хе-хе. Все, здаецца, чыста. Захоўваемся. І перапрацоўваем смецце. І перапрацоўваем частку запчастак. Частку запчастак трэба перапрацаваць. Нульвейв гранаты яшчэ можна было б насамрэч, таму што у нас іх шмат. А, гэта ЕМП. А, гэта ўвогуле ЕМП. ЕМП дакладна можна перапрацоўваць. Вось, нульвейв трансмітера у нас пакуль што толькі 10. Няхай будзе. 13 металу, 13 хіміі, 10 экзатычнага. Кайфова. Файненько, файненько. Все. Цяперака ідзем. Не халеры сабе. Навуковы аператар, які смачны. Пауэрплэнт. Я спадзяюся ўсё ж такі пабачыць сёння тых жэўжыкаў, якіх мы ўратавалі. І зразумець, чаму раптам вось таму супругу шукаў менш больш цэнзурнае слова. Чаму таму супругу раптам ужо не патрэбны пярсцёнак ягойнага жонкі. О! Адхакнуліся гэтае самае. Ужо не друкуюцца мілітары скатынякі. TranStar Cobalt 14 expiring. Так. Тут больш-менш бяспечна, здаецца. Вітанкі бренда. Тут усё яшчэ бачна, гэтая халера. Мы гэтыя нейрамоды ўжо залуталі. Але яны тут працягваюць вісець. Я не разумею, як гэта працуе. Warning. Dangerous level of explosive gas detected. Please evacuate and avoid all open flames or sparks until repairs can be made. Ні халеры сабе. А
Що тут адбываецца? Чаму тут раптам Warning. Dangerous level. Tank integrity restored. Hydrogen loss reduced by 33%. У мяне ёсць пытаннічкі. З якой такой халеры раптам паветра зрабілася атручаным? Tank integrity restored. Tank integrity restored. Hydrogen loss reduced by 66%. Tank integrity restored. Hydrogen loss reduced by 99.79%. Threat of explosive gas minimal. Normal operations may resume pending supervisor approval. Тая ось паненка, яна ж тут яна нам патэлефанавала і распавяла, што ўсё добра. А якое ж гэта ўсё добра? Вы, бляха, бачылі, я звычайнага фантома ваншотнуў. А, вон там яшчэ. Як тут вышэй залезці? А дзе ён швэндаецца? Алло. А, тут, бачыце, ліфты былі. Хе-хе-хе. У мяса. Пачакайце, а дзе гэтыя ліфты? А куды яны вядуць? Штосьці я не зразумеў. Няўжо ў гэтай лакацыі таксама ёсць што гэта самае? Паненка і зламала? Ну, ёсць такая імавернасць, але тая паненка, яна адказная, у тым сэнсе, што яна нас сварыла за тое, што мы да халеры гэта самае нядбайныя. А, дык гэта мы адсюль прыйшлі, вось. То бок яна, наадварот, больш за нас намагаецца ўратаваць усіх. Чаму раптам здарылася вось гэтая халера і мне ніхто не патэлефанаваў, гэта велічэзнае пытанне. Калі яны раптам тут памёрлі, то я хачу хоць залутаць іх. System alert. Repairs needed. Please contact a qualified engineer. Не спаць. Не, я не буду цябе рамантаваць. Тут у нас рэактар. Тут раней лёталі некалькі тэхнапатаў. Слухайце, а дзе яны? Ну, з іх боку гэта было б лагічна і справядліва. Так, гэтага мы пакуль што ўсё яшчэ не знайшлі. Гэта Десембер. Давайте, можа...
Дейта. Аудиология. Это мы читали Кальвина. Яна нам тэлефанавала падчас таго, як мы чыталі Кальвіна. Божухна, вы паглядзіце, колькі тут пароляў. Пароляў, картак, кадоў, піпец. Ну, слухайце, дзе гэта можа быць? Няўжо тое, што мы чуем сваімі ўласнымі вушамі, яно нідзе не захоўваецца? Гэта было б непрыемна. Так, окей, ну давайте просто обшукаем. Тэхнапаты лётаюць. Вунь там один, вось гэта другі. Можа, варта іх тады вальнуць? Што ж мы дарма сюды прыйшлі? Alien threat detected. No Typhon material detected. То бок мы яго глушым электрычнасцю, а падчас гэтага турэлькі ўсё яшчэ па нам шпуляюць. Прышпільна. Халера. Чым мы можам... Синтетичная скура. Що сур'ёзна, нам трэба абавязкова станок, каб адрамантаваць гэтую лухту. Мы не можам спрынціць, таму што ў нас крывацёк. Зато электрычнасць нам аднаўляе ману. У нас ёсць гэткая здольнасць прамацаваная. О, все. Минус один технопад. Дарэчы, мне здаецца, ці святла стала менш. Так, захоўваемся. Ауш. З якім непрыемным гукам з мяне выцякае усё. Где у нас тут станок? Станок у нас леворуч. Осторожно паркуемся. Ау.
Ляян побач. Стелс. Не-не-не, тут нікого нема. Що, зауважив? Ти не, здається. Skeletal Repair. Во-во-во, ось гэта трэба. Гель, які лікує глибокія рани. Хух! Все, мы адрамантаваліся і можем цяпер зноўку... А! Скотыняка! Мімікі працягваюць напружваць. Колькі часу прайшло, а яны працягваюць і працягваюць. Там яшчэ звычайны аператор, я бачу. Ну, як звычайны, закарабчаны, вядома. Але звычайны. Нікога няма дома. А куды ён падзеўся? Цікава. Так, гэта скатыня кого-нибудь там лётае. Осторожно. Ля, я забылся. Блин! Я сам сябе. Я не патрапіў у ворага, патрапіў у сцяну побач з сабой і забіў сябе. Холера. Вось і ўсё. Разнеслі ўшчэнт на ізічах. Усяго толькі трэба было асцярожна і прыгожанька яго разнесці. Та бляха! І нешта яны абарзелі, я вам скажу. Ужо другі за гэтую лакацыю ператвараецца на штосьці карыснае. Я так і думаю, няўжо я забыўся палутаць, ось тут побач ляжала пенагарматы, я такі, няўжо я забыўся? А гэта мімік.
Яшчэ трэба знайсці рэшткі першага. Ось ён. Все, абодва тэхнапаты забітыя і залутаныя. Так. Операторы. Не цікава. Тут у нас... Да вы ошалели! Я просто не могу з гэтых мімікаў. Ты що яны робяць? Просто на роўным месцы тройчы. Што гэта за гукі пайшлі? Що халера робіцца? Так, перапрацуем усялякую дробязь. Що вось гэта можна перапрацаваць. Файна. Колькі у нас ресурсаў? 21 экзотычнага матэрыялу. 20 халера 1. Калі я паспеў столькі нарабіць? Давайте друкаваць нейрамоды. Нам трэба пакінуць сабе 3. Ну няхай будзе не 3, няхай будзе 6. Пакінем 6 на ўсялякі выпадак. І, вядома, набойчыкаў да нашага драбаша. Яшчэ можна. Бо мы нешта вытрацілі амаль што ўсё. Тым не менш, тэхнапатаў мы забілі, але мы не бачым тутака гэтых самых людзей. Нам трэба максімум людзей, мінімум іхнія трупы, каб залутаць. Дзе яны? Contact a qualified engineer. Тут мы былі, тут мы ўратавалі Міхаілу. І тут нікога няма, я бачу. Паглядзім яшчэ пакойчыкі. Ось тут у нас ёсць. Тут калісьці у нас былі праблемы з мімікамі. Але зараз тут, здаецца, чыста. І тут такая. Тут, дарэчы, таксама чыста.
Вось гэтая лесвіца раней была, зараз яе, як бачыце, няма. То бок змяняецца не проста сітуацыя, а змяняецца яшчэ і самі гэтыя самыя узроўні. Слухайце, я не ведаю, куды яны падзеліся. Цікава. Please pay attention. Inspecting. Your suit suffered some wear and tear. I'll do that regularly. Карацей, що робіцца, незразумела. Каб зразумець, што менавіта адбываецца, мабыць, мне трэба будзе што-небудзь пачытаць у інтэрнэтах, таму што сітуацыя катэгарычна заблытаная. Так. На сёння, атрымліваецца, хопіць. Зараз пойдзем да каго? Да Лепуса пойдзем. Лепус там у нас рубіцца ў капчык. Ready or Not дуже добрая гульня. Дзякую всім, хто глядзеў на гэтыя прыгоды. Мы сёння раптоўна ледзь не скончылі гульню, але не скончылі. Дзякую, Рэгана. Буду спаць. Всё, всім дабранач, да сустрэчы заўтра. Паляцелі.